Род Валовічаў у цэнтры ўвагі гісторыкаў і навукоўцаў. Шматлікія аспекты жыцця знакамітага шляхецкага роду спецыялісты сабралі ў адзінай калектыўнай манаграфіі. Прэзентацыя кнігі адбылася ў Гродзенскай абласной навуковай бібліятэцы імя Еўхіма Карскага. Цікавыя моманты жыцця вядомага шляхецкага роду Валовічаў, сабраныя навукоўцамі Беларусі, Літвы і Польшчы, ляглі ў аснову манаграфіі. Гэты матэрыялы былі агучаны падчас навуковай канферэнцыі, якая праходзіла ў Гродні 3 гады таму. У кнізе гісторыкі уздымаюць такія праблемы, як радаводы Валовічаў, гербы і пячаткі роду, палітычныя кар'еры і маёмасны стан яе прадстаўнікоў, а таксама асобнае месца ў выданні адведзена адлюстраванню гісторыі Валовічаў у помніках культуры і мастацтва. Кніга, у першую чаргу, разлічана на тых людзей, хто цікавіцца гісторыяй не толькі нашых гарадзенскіх зямель, але і ўсёй Беларусі. Таксама яна вельмі будзе патрэбнай і карыснай для навукоўцаў, для краязнаўцаў, для студэнтаў, для вучнёўскай моладзі і таксама для супрацоўнікаў архіваў, музеяў, бібліятэк, ну і іншых катэгорый, хто неабыякавы да мінулага нашага роднага краю і Беларусі.